кожны год у сусветным касцёле адзначаецца нараджэнне Хрыста і адбываецца пастэрка. Калі ўсё навокал становіцца белым, здаецца, што ты апынуўся ў зімняй казцы. Так і наша гераіня Яна апынулася там. Для кожнага чалавека таямніца Раства адкрываецца па-асобаму. Таму і для яе гэтае свята адбылося не так, як заўсёды. Кожны чалавек, які нараджаецца, мае вартасць у Бога. Таксама ён мае анёла, які на працягу ўсяго жыцця абараняе нас ад зла. Сёння мы ўбачым гэтую барацьбу за душу нашай гераіні. Убачым, як анёл-апякун змагаецца з нячыстым і дапамагае кожнаму з нас. Може, яшчэ з нябеснай канцелярыі, а можа і адтуль. А можа, ты яшчэ і анёл, а можа і анёл. А можа, у цябе яшчэ і неб над галавой ёсць. А ты што, не бачыш? А можа, ты яшчэ і з добрым намерам тут? А я заўсёды з ім. Да? Да. Пасля таго, як з'елі вігілійную вячэру, Яна села на хвілінку, каб праглядзець відэаролік пра Раство Хрыстова. Але ў гэты момант здарылася нешта незвычайнае. Хто вы такія? Я твой анёл. Да ты не слухай гэтага. Я твой анёл. Дачушка, сёння Раство Хрыстова. Трэба пайсці ў касцёл на пастэрку. Да, мамочка, я памятаю. Зараз догляджу відео і пайду. Чого? Ах, ты неспакойнае стварэнне. Да ты не слухай яго. Пойдзем у касцёл. За акном пануе зіма. На вуліцы яснае марознае надвор'е і падае снег. На вокнах прыгожыя ўзоры. З-за моцнага марозу спачатку нават не хочацца выходзіць з дому. Аднак, калі ідзеш па заснежанай вуліцы, дзе падаюць сняжынкі, а снег пад нагамі весела рыпіць, на сэрцы становіцца так радасна. Наша гераіня ідзе па ўпрыгожанаму гораду ў касцёл. Горад таксама святкуе Божае нараджэнне, але па-свойму.
не веселиться, не грустить от разных бед. В нашем доме поселился замечательный сосед. Мы соседи видим вдали, не верили себе, что у нас сосед играет на кларнете и трубе. Утром зазвонит будильник, нам будильник ни к чему, потому что доверяю я соседу своему. Рано утром на работу он меня разбудит срок, у него свои заботы, начинается срок. Пробачте, а можна питання? Сьогодні ж Різдво, костьол, пастерка. Чого ви тут? А як же Бог? Який Бог, который не чує моїх жаданням, який покинув мене і не допомог у тяжкі хвилини, не жадаю больше говорити про його. Шкода, што людзі звяртаюцца да Бога толькі калі ім нешта патрэбна. Бог заўсёды міласэрны да кожнага з вас. Ён жадае вам усяго самага найлепшага, але гэта можа не супадаць з вашымі жаданнямі. Вось калі б я быў ваш Бог, я б даў вам усё, што пажадаеце. Калі вы будзеце шчырымі ў адносінах з Богам, Ён дасць вам усе патрэбныя ласкі. Затое я дам вам тое, што зробіць вас шчаслівымі. Грошы, славу, уладу, прыгажосць. А ты ідзі, сатана, ты спакушаеш народ. Да! А нам все равно, пусть боимся мы волка и сову. Дело есть у нас в самый жуткий час, мы волшебную косим крыть траву. А нам все равно, Деточка, дай Коля ласку дядьку 3 рубли на хлеб. Ай, куди ти лезеш? Ай, подожди, куди лезеш? Куди ти? Давай! Ой, куди ти? Ти пробач його, ён ранее в костёл ходил, а теперь вось, только б напиться. Иди ж теперь той Бог. Ай, иди ты. Да! Где ж ваш Бог? Да, іди ти! А де твої обіцянки? Що зробиш усіх щасливими? Тільки плач і скриготання зубов. А ваш Бог? Що наш Бог? Привітання, сябровка. Чого ти тут одна? Пішли з нами на дискотеку. Хлопчик, і тебе знайдем. Може, сапраўды пайсці?
Ні, пробач, я лепш у костел на пастерку пойду. Ну ти і нудная. Давай, Ну ты душнила. давай, алівідерчі. Офлітесь! Земля и небо, земля и небо! Зарано радуешься. Деточка, позолоти ручку, дай монетку, я тобі все розкажу. Що, хочеш знати? Погадаєте? Не треба. Може, нехай погадаєте? Ні, все ж таки не треба, я спішаюся. Ти йдеш у неправильному накерунку. Ви так лічите? Конечно, деточка. Ні, не треба, я у костел на пастерку спішаюся. Ратуй душу свою. Ай, да отстаньте от меня. Подписчики, глядите, шарлатанка. Не верьте таким Николе. Короче, я возвращаюсь на канал Андрейка Канарейка. Ждите. Ратуй душу свою, не озирайся и нигде не спыняйся у новоколле гэтым. Ратуйся на горы, каб табе не загинуть. С книги Бытия, 19 глава, 17 верш. Ну, пошли, Зоська, лавки в костеле займать. Ох. Что, ни хора, никого нема, что. Ну, будем пиять с тобой. Давай, доставай спевники. По гету? А не, давай Генру. Ну, добре. Земля и небо, земля и почакай. Куди летиш ти гэтак, а? Радостно спявають анёлы свету, дива вящають. Христос родився, Бог об'явився, анёлы славять, судно спявають, пастушки грають, вол за слом вітають, бо дитяті Бога знають. Пробачте, а можна сісти? Там Клава занимала. Ну, садися, добре. У джинсах у костел пришла. Ну ты погляди на её. Ай, что за молодежь пошла. Ай, ну ни стыда, ни совести. Ну, я тобі кажу. Ай.
Ратуй душу свою, не азірайся і ніде не спыняйся ў наваколлі гэтым. Ратуйся на гары, каб табе не загінуць. З кнігі Быцця, 19 глава, 17 верш. Гості приходять і проходять, голос зорах як, молебен в храмі, вулиці городов, снять вечность. В гэтым холодным свете душу греє святая ночь, святая ночь. Святая ночь, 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 святая. Езус нараджаецца для таго, каб нас збавіць ад граху і збаўляе нас кожнага дня. І як бачыце, Бог не застаўляе нас адных. У нас ёсць анёлы, якія штодня змагаюцца за нашае жыццё. І сёння, як заўсёды, маленькі Езус нараджаецца ў сэрцы кожнага чалавека. Але ці памятаем мы пра гэта? Ён сёння нарадзіўся ў нас, у маім сэрцы. Няхай кожны з нас задумаецца, дзе я сёння, дзе я святкую нараджэнне Езуса. Ці я з ім разам, са сваім анёлам іду на пастэрку ў касцёл і дзякую Езусу за тое, што ён мяне збаўляе, за тое, што ён штодня са мной, за тое, што ён мяне любіць. Ці я сёння на плошчы разам з гэтымі людзьмі, якія невядома чаму так дзіўна святкуюць гэтае Божае нараджэнне. Сёння мы хочам сказаць: Христос нарадзіўся! Славіць!